Всіх вітаю, шановне господарство. З вами я, Свінж, великий, могутний, як і завсёды. Так, ён самы. Сёння у нас чарга дайшла до такой гульні, якая завецца прафесійная рыбалка. Ну, як вы ўжо здагадаліся, гэта гульня пра рыбалку. Таму ну, зараз можна ўжо пачаць. Не буду марнаваць свой і ваш час. Ну, можна увайсці у там, ну, 79 покой. Все, увайсці. Так. Ну, у нас доволі позні час. Так. Я ведаю, вось тут вельмі рыбнае такое месца. Першае, давайте, пэўна, ось так. І удочку можна абраць ось такую. Не вельмі далёка кідае, але ну, нам болей не трэба. Ну, ось так можем. О, нешта ўжо знайшлі. Гэта фарэлька. Вясёлкавая ці як? Так, форелька. Нужно одразу закинуть у сети. Ну так будем стоять. Чекать. Ловить. Так, мы уже наловили полные сети. Тому мне здаецца, будзе разумным рашэннем зараз пайсці ды прадаць всю нашу рыбу. Мы атрымліваем 100 бачэй, ну не кепска, мне здаецца. У нас такі улоў. Так, ну все, прадамо зараз. І трэба чакайце, чаму я не зможу. Потому что у меня грошей не стае. Ну добра, тады будем копить. Некая буйная рыбина попалась. Что она моцна тягне. Ой-ой-ой. Есть. Кумша 2 килограмма. Ну, не кепска, не кепска. Вялікі жаль, нам не стае месца у нашым садочку ці ў сетках, не ведаю як правильно. Таму нам трэба адпусціць тую кумжу. Ну ідзем. Зараз прадамо. Ну 89. Ну такое. Зараз апошні заход на форель. І пойдзем ужо ловіць акунёшку. Я вырашыў форелі, каб яны заставаліся ў мяне, а кумжу буду вызваляць, потому что, ну, яна менш каштуе. Так, сябры, вось у нас такі нежаданны улоў. Мы зловілі некага акунёшку такого зусім маленького. Зараз паглядзім, ці залічылася нам. Так, залічылася. Ну, ён, мне здаецца, лепей уже будзе адпусціць его. Так, сябры, на вялікі жаль, гэта зноў нейкая невядомая мне кумжа. Ды яна зусім не важна. Ну,
не трэба яе адпусціць. Але каб яна больш мне не траплялася, я прапаноўваю зараз адпусціць яе, ну, недзе так, далёка. Хіба гэта не тая самая бомжа? Не ведаю, што з ёй рабіць. На полесе летят. Зноў нейкая бомжа. Не, ну гэта наогул не смешна. Не, ну яны мне ўжо пачынаюць дакучваць. Гэта бомжы. Ну, я так разумею, што фарэлі мы больш не пабачым. Таму, ну, хоць што-то ўжо трэба закідаць. Так. Метки ці як? Так, ну а зараз нам все роўна нам бракуе 90 монеток. Ну добра, тады пайшлі выконваць заданне. Трэба налавіць 10 кілаграм акунёў. Гэта, спадзяюся, будзе проста. Жаба нейкая. Я хвалюся, што тут мы проста змарнуем час. Нарэшце нешта нам трапіла. Зараз паглядзім, хто гэта. Ёсць окунь. Так. Ну, мне здаецца, не кепска. А всё, а шо ты маленькі трапіўся? 3 кілаграмы, ну, не кепска. Нават добра, вельмі добра. Колькі там засталося? 4 кілаграмы, ну... Добра, добра, як-небудзь наловім. Так, яшчэ адзін. Спадзяюся, што ён важкі. Не, ну, такі не кепскі. Можна было б лепей. Колькі там? Ну, яшчэ кілаграмы 2. Так, добра. Мне здаецца, варта зараз прадаць гэтых акунёў. Таму што уже забіўся садочак наш. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, гэта кабан. Ну, гэта кабан. Ой-ой-ой, 4 кілаграмы. Акунёчак, хадзі сюды, маленькі. 4 кілаграмы. Вы бачылі такое?
все, мы выконали уже задание. Тому я лишу, можно уже скончивать наше відео. Я не ведаю, что яшчэ рабіць. Ну, мы можем прикупить себе новый какие-нибудь садочек, ці накопить на яшчэ больше. Мне другі варыянт больше подобаецца. Таму чакайце наступных відосаў. Ну а з вами быў ваш вялікі магутны свінч, як і заўсёды. Давайте всім да сустрэчы.